Ужо запахла раством у царкве. Да нас прыехалі госці лясныя. Стаяць з іголачкі ёлачкі дзве і ззяюць радасцю службы святыя. І нам усім падымаюць настрой. Мы, як агеньчыкі ёлачкі Божай, адной вялікай і светлай парой яе любоўю сваёй упрыгожым і будзем разам дзень Божы чакаць, лічыць дзянькі, як цудоўныя крокі, і шлях высокі далей пракладаць, і дасягнём да каляднае зоркі. Дай Бог у добрых клопатах святочных дарыць любоў усім, хто навакол, каб цуд раства святой вялікай ночы прынёс нам радасць ціхую, спакой. Няхай сцішаюць на зямлі нягоды, крыху прыпыніцца імклівы бег, а каляндарык свежы з Новым годам нам засцілае шлях, як чысты снег. Няхай жаданні здзейсняцца, бо ў казцы у кожнага ля ёлачкі жывой і выкупае нас у Божай ласцы, як немаўлят, вялікае раство. Яшчэ калядны ціхі пост, і мы ў чаканні светлым, калі народзіцца Хрыстос. Але ёсць перад гэтым вялікім днём з усіх нагод яшчэ адна нагода адчуць жыцця імклівы ход, сустрэцца з Новым годам і пажадаць здароўя ўсім, хто павітаў са святам, і папрасіць у Бога сіл, падзякаваць за радасць і разам з роднымі людзьмі застацца днём выходным і прысвяціць сябе сям'і, быць як Хрыстос лагодным. Родные, милые мои, спасибо вам, что есть вы рядом, за вместе прожитые дни, за то, что светлые огни в душе моей от ваших взглядов. За добрый год спасибо вам, за теплоту воспоминаний. Пусть эти легкие слова летят, не зная расстояний, на праздник, будто снег пошел, как Божье нам благословенье. Я обнимаю вас душой, всех-всех в чудесное мгновенье.